Радыётэатр плюс. А зараз паслухайце радыёспектакль «Платон Крэчэт» паводле твора Александра Карнейчука. Ролі выконваюць народныя артысты СССР Галина Макарова, Леонид Рахленко, народныя артысты Беларусі Зінаіда Браварская, Павел Пекур, Генрых Грыгоніс, Иван Шатила, заслуженные артисты Беларуси Лидия Шинко, Берута Дакальская, Валентин Крауцов, Борис Ямпольский. Режиссер радиоверсии народный артист СССР Леонид Рахленко. Год запису 1953. День народження Платона Крэчэта. Па-святочнаму накрыты стол чакае гасцей. Праўда, госці тут. На канапе ляжыць Валя, яна заснула. У адным кутку у мяккім крэсле спіць Терентий Осипович Бублик. У другім, у такім жа крэсле спіць Стёпа. Поўнач. Паглядзела маці Платона на нерухомых гасцей, на гадзіннік і застыла засмучоная, як вартавы каля стала. Паснулі, а паклікалі на некалькі хвілін у такі дзень. Дзень нараджэння і то спакою не даюць. Слухаю. Што? Так. Добра. Что, тётя? Званілі. Толькі пачалі, кажуць, аперацыю. А калі скончаць, не ведаю. Адпачывай, Стёпачка. Марья Тарасовна, вы будете моим сведкой. Глядите, только что говорили со мной, спрачаліся и в один момент паснули. Спачатку заснуў ты, а потым і яны. Ой, праз некалькі минут 12, а Платона нема. Эх, уставайте, гости, прочнитесь, Терентий Осипович. Валя! Пришел Платон? Прашу вас за стол. Платон не скора, напэўна, прыйдзе. Так і прагаладацца можна. Прашу вас. Прошу за стол. Сябры мои, хутка 12 гадзін. Я прошу вас прочнуться и отчуть эту годину, уславленную поэтом. 12 годин. Тысячи закаханых развитываются опошним поцелунком и сустракаются першим. 12 годин. Это час паўстанняў. 12 годин. Гэта час, калі я чамусьці заўсёды хочу спаць. Тишей, Вальчик, тишей. Продолжай, Стёпочка, продолжай. 12 годин. Это година нараджэння нашего дорогого товарища Платона Ивановича. Великого идеалиста. Терентий Осипович, Ну, выбачай. Покиньте спрэчкі, сябры мае. 12 годин. Першае дыханне маленького Платона Ивановича. Слухайте. Дыханне Платона. Дыханне Платона, які ў гэту хвіліну з вострым скальпелем у руках у цішыні аперацыйнага зала змагаецца са смерцю. Ён адводзіць яе халодную руку, адсоўвае межы жорсткай немінучасці, вырывае ў прадвечнай ночі сонечныя цудоўныя дні. Открывайте ж вино, наливайте у яго бакал, наливайте свае бакалы. І першы тост я прапаную за маці, якая нарадзіла такога сына. Марья Тарасовна, віншую вас ад усёй душы. віншую вас, тётя. Дякую табе, Стёпа. Дякую вам, Терентий Осипович. Дякую і табе, Валя. Каб быў тут Платоша, ён падзякаваў бы вам лепш. А я говорить не умею и зараз не могу. Марья Тарасовна, пейте спокойно.
Вы сказали лепш, чым Стёпа. Згоден. Ну, ваше слово, механичный громадянин. Степа, ты так сердечно говорил, ты так меня усхвалевал, что я не могу. Гляди, Степочка, я примушен выпить еще бокал. Степа и Валя, 3 года я ведаю вас, але сегодня мне болюче. Вы не зауважаете, як усхваліваны механічны грамадзянин былы земскі ўрач Терентий Осипович Бублик. Налей мне, Валечка, еще бокал, потому что я подыхожу до основного. Калі ласка. Вось книжечка. Таких книжечек у меня 24. Это вось 25. Тут записаны усе хворые, яких я лечил. 25 год моей работы – это 25 таких книжечек. Позавчера был мой юбилей. Чому ж ви нам нічого не сказали? Я сам вспомнил об этом поздно вечером. Вытягнул все мои книжечки и подлечивал всю ночь. Я хотел ведать, сколько хворых принял Терентий Осипович Бублик. И вось личбы. Валечка, налей мне еще бокальчик. Ось, калі ласка. Год мае 365 дзён. Я откинул 65, покинул 300. 300 на 25 будет 7500. У среднем вышло, я принимаю 12 хворых в день. 12 хворых на 7500 будет 90 тысяч. 90 тысяч хворых. 90 тысяч пульсов. 90 тысяч сердцев выслухал я. Механичный громадянин Терентий Осипович Бублик. Вот тут я и подумал, что ж таки Терентий Осипович Бублик? Механичный он ці не? Ну і што ж вы парашылі? Напэўна, механичный, калі гэтая книжечка рухае мяне и размярковывае мой час. Что вы, Терентий, что? Не буду, оправдываться не буду. Я сегодня усхвалеваны Стёпочкой твоей цудоўнай промовой. Ну, дозволь мне тебя поцеловать. С радостью, Терентий Осипович. Але Терентий Осипович обминул Степу, подошел до Вали и поцеловал ее в лоб. Терентий Осипович, вы помылились. Терентий Осипович поглядел на его и еще раз поцеловал Валю. Терентий Осипович, я за себе не ручаюся. Прошу, Стёпочка, прошу, забери мои поцелунки, адресованные тебе. Ёсть, Терентий Осипович. Не, я протестую. Стёпа, я целовал в лоб. Марья Тарасовна, николи не доверяйте молодому врачу. И он безбожно блыт элементарные речи. Ты ему говоришь в лоб, а он в ушны. О, глядите, Стёпа! Не перешкажайте им, Терентий Осипович. Якая хвороба, такое и лекарство. Выпейте. Терентий Осипович, ваше доручение амаль выконано. Амаль. Валя, ты чуешь? Ты уже ничего не чуешь, а? Ну, выпьем еще по бокальчику за народжение хирурга Кречета и разыдемся. Да что вы, Платон хутка прыйдзе. А он придзе стомленный, а у меня 7 годин раницы увесь день расписаны. Валечка, а где бокал Платона? Вось. О, дорогий Платоша, мы единоголосно откладываем день твоего рождения и переносим его на другую декаду. Когда ж ты, друг мой, ты пойдешь вечером на операцию, мы выпьем все вино без тебе. Будь здоров. Ну, бывайте, Марья Тарасовна, бывайте. Бывайте.
Бывайте, тетя. Приходьте обов'язково. Дякую, дякую, бувайте. Ну, Ну, Зоя. всього доброго. Прийдеш, Платоша, і нікого не застанеш. Хто б гэта? Уваходять Берест, Аркадій і Ліда. Приймайте гостей, Марія Тарасовна. Да я бачу, ёсць чим прийняти. Сёння дзень нараджэння Платона. Былі людзі. Чакалі, ды і пайшлі. Шкада. Ну, познаёмцеся. Гэта Ліда. А гэта старшыня нашего выканкома, товарищ Берест. Приехал на операцию. Под пахой выскочила такая штука, что мы просто с посещения президиума выканкома до Платона Ивановича за допомогой. О, чорт. Знов почало крутіть. Прысядьце тут, вам зручней будзе. Дякую. Калі пад пахаю, значыць, абавязкова у вас гуля. Что? Гуля. Ах, Гуля, мамаша, Гуля. Ой, А што, баліць? накрутить так, что дыхнуть нельга. Ну, пасядзіце. Платон хутка прыйдзе. Ён ужо абавязкова што-небудзь зробіць. Пасядзіце. У такі ўрачысты для мяне дзень вы захварэлі. Я хацела паслухаць вас. Я так чакала вашего выступлення. Вы ж першы даручылі мне скласці праект нашага санатория Гіганта. Ну что ж, Лида, твой проект, по-моему, прошел сегодня блескуче. А говорить мне было трудно. Я и так не ведаю, як высидел до конца поседжання. Ад гэта, як говорить мамаша, гулі, у голове звон. І дзе гэты кастапраў, які прымушае вас чакаць і так Ну пакутаваць? не кастапраў, Лида, а хірург. Усё роўна, я іх не люблю. Гэта парода людзей спецыфічных. З дня ў дзень рэжуць нешчасных. Ці ж гэта творчасць? Лида, ты их мало ведаешь. Учора я з імі пазнаёмілася. У бальніцу для даследавання лёг мой бацька. У яго са страўнікам недобра. Увесь час прыпадкі, зусім аслаб. Я гаварыла з урчамі. На пытанне адказваць механічна. Так, не, невядома. Так я і не даведалася, што з бацькам. Прафесія кладзе на іх адбітак бяздушнасці і суму. Не зусім, але амаль так. І з гэтым народам, Павел Семенович, мне даводится працаваць. На жаль, я их зусім не ведаю. От 50 год прожил и упершыню приехал до врача. И с чим? З нейкой дурацкой гулей. Нават не ёмка. Самы у нас здольны Платон Кречет. Был рабочий, але анархіст. Ніякай грамадскай работы не вядзе. Эксперыментуе і сцвярджае, што гэта ёсць яго грамадская работа. А якого роду эксперименты робить? Шукае новыя методы аперацый. Ах, восик. А что же именно? Чуть, я добра і сам не ведаю. Так загадываешь больницы и не ведаешь? Павел Семенович, яму і яго калегам яшчэ вучыцца трэба. А яны, як алхімікі, імкнуцца перамагчы смерці, лунаюць у імперіях. А ось калі аддаў Платон на кансультацыю праект Ліды, спрабаваў уцягнуць яго ў нашы рэальныя, земныя справы. Цікава, што ж ён? Кречев пачаў чытаць спіс такіх заўваг да твайго праекта, што я не мог іх выслухаць до конца. Я смяяўся як ніколі. А, девак, напэўна, гэты крэчет. А яны пры табе гэтыя заўвагі? Ды не, я іх пакінуў яму на памяць. Увайшоў Крэчет. А, здорово, друг. У тебя сегодня незвычайный пациент. Павел Семенович Берест, гаспадар нашего города. Вельмі прыемна, Крэчет. А гэта, Платоша, Лида. Моя, як казали даўней, невеста. Вельмі прыемна. Я вас, здаецца, недзе сустракаў. Вы, напэўна, памыляецеся. Я вас упершыню бачу. Вы належыце да катэгорыі тых жанчын, якіх, убачыўшы раз, нельга не пазнаць. Дзякую. Хоць не ведаю, прыняць мне гэта за камплімент, ці... А вы прыміце проста, як прыемны факт. Хто ж з вас хворы? Напэўна, вы, калі прыехалі да мяне ў такі позні час. Я сёння 2 разы спрабаваў да вас папасці, але вашы сакратары адказвалі мне, што старшыня выканкома хварэць не збіраецца і наогул не мае часу. Шкада, што я не ведаў, шкада.
Яно, вядома, было б лепш, калі б я вас прыняў, чым вы мяне. Прошу кабинет. Платон и Берест пайшлі ў суседні пакой. Дивный человек. Мне сказал приемный комплимент. Товарищу Бересту пустил шпильку, потягнул его ў кабинет и нават не запросил нас сесці. А ты не звертай уваги. Хірурги такія. Яны прызнаюць толькі чалавечае цела, якое патрабуе ўмешання іх ножа. И у их руках зараз батька. Аркадий, я люблю его. И коли прыйдется оперировать, коли рак, и гэты холодный, бездушный Крэчет возьме ў руки нож. Ой, Аркадий. Лида, что с тобой? Лида. Выбачай. Сёння столькі хваляванняў. Зацверджанне проекта радасць. І тут я нават не заўважыла, як радасць маю агарнула трывога. Супакойся. З кабінета выйшаў Крэчет у белым халаце. Ён падыходзіць да шкляной шафы, перабірае хірургічныя інструменты. Платон, Слухаю. что ты будешь рабіць Бересту? Вызвали его от болю. Операцию? Невеликая. Что здарылася в больнице? Ты провел там день своего нараджения. Учора привезли хворага, инженера. Здоровый, здаецца, человек. И кто подумал? Его прозвище Коваль? Так, а что? Лида, ты выбачай, у меня минутная деловая размова. Коли ласка. Что з ім? Только говори тишей. Припадок пачаўся ў 7 гадзін. Так. Мяне выклікалі ў 8. Так. Я правазіўся з ім 4 гадзіны, а ў 12 палажыў на стол. И як? Что ты хвалюешься? Гэта бацька Лиды. Я не могу быть спокойным. Ну чего ж ты молчишь? Яна яго любіць. Фанатично. Шкада. Что? Смерть? Яшчэ не, але хутка наступіць. Наступить? А хто ж даў дазвол на аперацыю? Сам хворы? Хворы быў у непрытомнасці. Цябе не было. Званіў дачцы, я таксама не было дома. Я быў вымушаны. Без дазволу Лиды, Платон. Ты разумеешь, что гэта значыць, калі... Платон, Я павінен ісці. ты выратуешь его. Ты обязан выратовать. Яго жыццё залежыць не толькі ад мяне. Платон, Лида моя невеста. Ты разумеешь, ты экспериментируешь на новый метод. Раби что хочешь, але ратуй. Раніцай паспрабую апошні сродак. Але ці вытрымае сэрца, не ведаю. Платон Крэчет пайшоў у кабінет. Хутка на вас уздзейнічаў Крэчет. Чим, Лида? Вы просили дозволу на минутку, а говорили полгодины. Вы нечым схваляваны? Да не вам здаецца. Фу, я просто стаміўся. Я таксама много перажыў сёння. Твой проект, Лида, цяпер жа і мой. Дякую, Аркадий. Лида, мы павінны выбрацца з гэтай правінцыі як мага хутчэй у сталіцу. Як мы? Ну, ты и я. Я еще не привыкла. Неяк дзіўна. Мы. Нам. Возникла Лида, Аркадий. Засталося мы, нам. Не, я супраць. Супраць? Супраць формы ці зместу? Я супраць формы. А змест, Лида. Змест? Аркадий, ты кахаешь мяне? Лида, и ты пытаешься про гэта за некалькі дзён до нашага... Ну, выбачай, гэта смешно. Аркадий, я не хотела. Смешно. Правда. Я сустракаюся с тобою целый год, и я ніколі, ни разу не запытала у тебя. Як сон. Неясный сон. Неясный сон. Мы прочнемся у столицы, Лида. Тут душно. Да ці ж можно разворушить сонное болото. Ох, трудно у провинции, Лида, сирот обмежаванных самотужников. Не, у столицу. Твой первый проект – это трамплин, а там еще один, другой великий проект и орден. Ой. Лида, герой. Ну, вышей голову. У тебя такие масштабы, Аркадий, что мне не по себе. Увайшоў Платон. Скончили операцию? Так,
Яму лягчэй? Так. А где ж товарищ барист? Хворому необходно полежать чверть гадзіны ў кабінеце. Просіў тебе зайсці. А, иду. Вы приехали из операции? Так, А что оперировали? рак страўніка. Рак. Якая жудасная хвароба. Бацька мой лёг учора да вас у бальніцу для даследавання. У яго таксама недобра са страўнікам. Увесь час прыпадкі. Я баюся, што ў яго рак. Гэта не абавязкова. А калі рак, тады аперацыя? Тады аперацыя. Не, я не дазволю. У яго хворае сэрца, я буду супраць. Супраць? А калі іншага выхаду не будзе? Все роўна. Я ўзяла ў бацькі слова, што без майго дазволу ён не згодзіцца на аперацыю. Шкада, я не ведаў. Што? Я не ведаў, што вы так баіцёся хірургіі. Вы штодня рэжаце? Выбачайце, аперируеце. Сёння давялося і ноччу. Вы аперируеце толькі рак. Не толькі. Разбітыя чарапы, людзі пакалечаныя, знявечныя трамваем, аўто. Гэта для нас выдатны матэрыял, надзвычай цікавы. Як могуць цікавіць пакалечаныя людзі? Я люблю складаныя аперацыі. Хірург абавязан быць узброеным. Ці вы, быць можа, думаеце, што ў будучых баях мы будзем ратаваць раненых герояў нашай арміі кроплямі дацкага караля і да ранаў будзем прыкладваць на танчэйшыя перажыванні вашай лірыкі? У вас такія халодныя вочы. Я не ведала, што хірургі таксама бываюць нервовымі. Я прашу вас пакінуць гэтую тэму. Ахвотна. Я не маю права хвалявацца. У нашай прафесіі спакойства, ясная галава, перш за ўсё. А ў мяне раніцай складаная аперацыя. Далей ад гэтай тэмы. Фух. Як тут душна. Майская ноч і яблыні. Ап'янець можна. Якія пахучыя яблыні. Яны прыцягнулі белыя рукі да вашага акна. Яны вітаюць жорсткага хірурга. Дякую. Я думаю, што яны таксама чакаюць аперацыі. Не, Платон Иванович, больше ни слова. Скажите, а гэта у вас... Гэта звычайная скрыпка. Скрыпка у хирурга? У вас кто-нибудь играет? Так. Кто? Я. Вы? Вы здзіўлены? Вы любите скрипку? Вы умеете играть? Не, я раблю на ёй практыкаванні. Практыкаванні на скрипцы? Якія? Пальцы хірурга павінны быць такімі ж гнуткімі і чулымі, як пальцы скрипача або піяніста. Гэта незвычайна. Царыца музыкі служыць для практыкавання ў хірурга. Гэта больш, чым цікава. Платон Иванович, я прошу вас, хоть одну минуту, покажите мне хирургичные практыкаванні на высокороднейшем инструменте. Я адмаўляюся, гэта не цікава. Платон Иванович, я прошу вас. Я зараз не могу, не буду. Вы будете. Я хочу. Я никуда не пойду отсюль, покуль не пачую ваше практыкаванні. О, у такім разе нават смерть не прымусіць мяне дакрануцца да скрыпкі. Ах так! Я прошу вас, крышечку, один раз, ну, возьмите скрипку. Побач з вами череп. Вы ў белым халаце і ў руках скрипка. Якая цудоўная кампазіцыя. Вы ля майго расчыненага акна на фоне белых яблынь. Якая сапраўды цудоўная кампазіцыя. Я прошу, пачынайце. Платон Иванович, яшчэ, Платон Иванович. Цудоўна, браво. Платон Иванович, яшчэ один раз, толькі один раз. Не, это цудоўна, Платон Иванович.
ціха выйшаў з кабінета Аркадій. Непрыкметна спыніўся, уважліва сочыць за Лідай. Платон, скончыўшы іграць, павярнуўся і глядзіць на Ліду. Яшчэ, Ліда? Не. Не, Платон, даволі. Я прыйду. Я павінна прыйсці да вас. І тады я папрашу вас... Не чакаў, Платон. Аркадий, што з табой? Ты што, рэўнуеш? Глупство. Я ревную. Я кахаю Ліду. Яна мяне, і перш за ўсё мы паважаем адзін другога. Ён, Ліда, паспеў перадаць таварышу Бересту свае заўвагі да твайго праекта. Заўвагі, якія знішчаюць усё. І нават паспеў у некаторых пытаннях пераканаць Берест. І ўсё гэта ў часе аперацыі. Як ты падабаецца такая паспешнасць? Вы же имели, Платон Иванович, магчымасць зрабіць гэта пры ёй, як чесны чалавек, а не карыстацца выпадкам, ды яшчэ якім выпадкам. Товарищ Берест, як толькі ўвайшоў у кабінет, папрасіў паказаць яму мае заўвагі. Я даў іх, і пакуль рыхтаваў інструментарый, ён паспеў, напэўна, прагледзець сторонак 5. Я, Ліда, нават не ведаў, што вы аўтар. З кабінета выходзіць Берест. Товарищ Кречет, ну вы вялікі майстар. Один рух вашага ножа, і я быццам нарадзіўся ізноў. І ўжо не баліць? Як і не было. Ліда, ты знаёмы з заўвагамі таварыша Кречета да твайго праекта? Не. Не? Аркадий, табе ж, здаецца, было даручана пазнаёміць урачоў з праектам Ліды, сабраць іх заўвагі і перадаць ёй. Чаму ж ты гэтага не зрабіў? Потому што карэктывы Кречета не вытрымліваюць сур'ёзнай крытыкі, Павел Семёнович. Ты так думаеш? Я ў гэтым упэўнены. Ага. Товарищ Кречет, я прошу вас завтра обовязково заехать до меня в выконком. Хоть завтра выходный день. Тогда я попрошу вас заехать до меня на квартиру у 6 годин вечера. Я за вами пришлю машину. А за уваги дозвольте мне взять с собой. Згодны? Добра. Ты, Ліда, так само приезжай у 6 обовязково. Справа вельми сур'ёзная. Уваходзіць Марыя Тарасаўна. Як ваша Гуля, таварыш? Ах, Гуля? Ну, сын ваш, мамаша, лепш за Ісуса Христа ратуе. Лепш, таварыш. Зараз тэхніка не Ой, тая. правильно, правильно. Не тая тэхніка. Што ж гэта вы ўсе стаіцё? Платоша, прасі за стол. Сёння дзень нараджэння Платона. Прашу, сядайце. Платон, прасі. Прашу за стол, прашу. Ах, шкада, што позна. Але за вашага сына один бакал вып'ю з прыемнасцю. Прапаную выпіць усім да дна за здароўе таварыша Кречета, за яго... Выбачайце, я віна не п'ю. Выпіце хоць трошачкі. Вы такая прыгожая. Зрабіце гэта дзеля мяне, дзеля маці. Мама. Добра, я вып'ю. Жадаю вам, Платон Иванович, шчасця, весёлых, радасных дзён. Ліда выпіла, кінулася да стола, узяла праект і хутка выйшла з пакоя. Ліда! Ліда! Платон пайшоў за ёй. За ім выбег і Аркадій. Засталіся Берест і маці. Марыя Тарасаўна, трымаючы ў руках бакал, цяжка апусціла галаву. Супакойцеся, мамаша, супакойцеся. Давайте выпьем з вами за здароўе вашага сына. Дзякую, таварыш. Калі будзе у вас яшчэ якое-небудзь пашкоджанне, або зноў ускочыць Гуля, Гуля? Ага. заходзьце да нас, не забывайце. Не забудуся, не забудуся. Кватэра Береста. Яго дачка Мая сядзіць на канапе і вучыць верш. Барабаны эпохи, стихи Турянской. Красной зарей горит солнце, и барабаны эпохи бьют, бьют, бьют.
По улицам города организовано в школу веселые пионеры идут, идут, идут. Барабаны эпохи, стихи Турянской. Красной зарей горит солнце, и барабаны эпохи бьют, бьют, Уваходит бьют. Платон Кречет. По улицам города организовано Добрый день. веселые, добрый день. Ой, добрый день. Сядайте, товарищ. Товарищ Берест хутка приедет. Просил вас почекать. Дякую. З ким маю гонор? Майя Берест. А вас як зовут? Платон. Платон? А, Платон! Перший раз чую. Ви піонером були? Не быў. Шкода, шкода. Хочете чаю? Я тут господиня, я приготую. А дзе ваша мама? Мама? Яна давно померла. А Катя сегодня выходная, так что я господиня. Дякую. Я чаю не хочу. Ну чому ви мовчите? Расскажите что-нибудь. А чым же вам рассказать? О, одразу видать, что вы не были пионером. Вы не активны. Уваходит Лида. Тетя Лида! Тата хутка приедет. Я сегодня господиня. Познакомьтесь. Это товарищ Платон. Ну иди, знакомься. Ой, ён таки неактивный. Иди. Маечка, я уже знакома, покинь. Я включу приемник. Слухайте музыку. А я вам зараз нечто приготую. Товарищ Кречет, растлумачьте, калі ласка, чему меня не пустили сегодня до батьки? Тому что у больницы для наведывания хворых установлены особные дни. Таки порядок. Лида, скажите, вы... Прошу вас не задавать мне никаких пытаний. Раю вам до прихода товарища Береста як след продумать свои зауваги до проекта, потому что придется говорить при мне, а не у себя в кабинете. Попереджаю вас, что я человек рэзкі, и вы гэта сёння адчуеце. На жаль, одна падзея прымушае мяне прасіць таварыша Береста адкласці нашу размову. Отступаете? Рано. Я хочу дапамагчы вам и толькі. Ваши суровые линии забрали много солнца. Вы хотите взломать их, взломать мой стиль. Не, ваши линии я хотел бы только выгнуть так, каб будынак стал амфитеатром до солнца. У архитектурных стилях я мало разбираюсь, але ваше мастацтво обязано дапамагчы нам продолжить жыццё человека. Як? Продолжить жыццё человека – это перш за ўсё научиться не укорочивать его. Проектуючи санаторий, вы обязаны были задуматься над тем, как кожная линия, кожная форма несла радость, бадёрасць. И место непригодное, низина, заўсёды будет вильготно. Потому что, вот глядите, парк спускается до речки. Не перенесу ж я речку на поўдзень. Уваходит Берест. Добрый день. Прошу прабачэння, спазніўся. Сустракаў наркома, але высветлілася, што ён прыедзе толькі заўтра раніцой. Но сёння уже мирно працуйте, а? Я так и ведаў. Лида у нас хоть и гарачая, як тады и загарэлася, але гэта от доброй молодости. Так, Лида? Дозвольте мне не отказывать, Павел Семенович. Я прошу починать. Ой, тетя Лида! Прибегла Майя, уся у муце, убачила Береста и спынілася. Майя, что с тобой, Майя? Я хотела приготовить им хрусты до чаю. Я ж сегодня господиня, ты ж сам сказал. Тетя Лида, идем. На кухне таки дым, ой. Лида, погляди, что там. А то еще дом спалить. Лида и Майя вышли. Ось Платон Иванович достал я книгу «Архитектурные стили». Цудовная книжка. Я уже накрутил хвост головному архитектору. Вот сухий народ. У Лиды інший стиль, але все ж таки маловато души. Захопилася линиями, а души мало. Вось греки, глядите, вучиться у их треба. Товарищ Берест, я прошу вас адкласці нашу размову. Я дрэнна себе адчуваю. Да вы сапраўды змяніліся. А што здарылася?
Аперировали сёння хворага ў другі раз і... Мой хворы памёр? Не, але я вырваў у смерці толькі 2-3 дні. Сэрца. Разумееце, зусім хворае сэрца. 50 год, а сэрца, амартызацыя арганізма, быццам пражыў 100. А хто хворы? Хворы бацька Ліды. Бацька Ліды. А яна ведае? Ёй не трэба гаварыць. Яна яшчэ нічога не ведае, не варта хваляваць. Платон Іванович, а можа лепш сказаць, калі ясна, што канец? Заўтра я ў апошні раз паспрабую перамагчы яго старасць, смерць. Перамагчы старасць, смерць. Да. Товарищ Кречет, ці не здаецца вам, што старасць не параўнаўча горш за смерць? Вот я смерці ніколі не баяўся, і я ўпэўнен, што сустрэну яе спакойна, як сустракаў не раз на фронте. Але вось старасць, калі стомленае сэрца пачынае задыхацца, і паветра цэлай краіны не хапае табе, о, гэта страшэнны вораг, старасць. Вы абавязаны дапамагчы адолець яго. Перамагчы смерць чалавек яшчэ не ў сілах. Але заўчасную смерць, заўчасную старасць можна і неабходна. Сярод нас многа яшчэ варвараў, якія пускаюць сваё здароўе на вецер, пагарджаюць самым дарагім, кідаюцца ў абдымкі заўчаснай старасці. У чалавека ўкрадзена сонца на мільёны год. Упершыню ў гісторыі чалавецтва ў нас смерць адступае. І я веру, таварыш Берест, недалёка той дзень, калі мы знішчым заўчасную старасць, назаўсёды адваюем у смерці час, вернем будучым пакаленням мільёны сонечных дзён. Цудоўна сказана, Платон Іванович, цудоўна. Гэта будзе самы гуманны помнік старым бальшавікам, якія заўчасна згарэлі, адкрываючы сонца. Платон Іванович, поедем зараз за горад, а? Дорога праз лес, 100 километров в гадзіну, ветер свежий звеніць, як пацалунак каханай. Возьмем с собой Ліду, Майку, спынемся под якім-небудзь дрэвам жыцця і заспяваем: ой, на горы той жнецы жануць. Поедем. Ліда, Майка, где вы там? Зараз ідем, таточка. Поедем, Платон Иванович. Лида, слухай, Лидочка, я запросил товарища Кречета за город на свежее поветра. А наша нарада? Ах, нарада. Нарада. Ну, вось там и поговорим. А завтра пачнешь працаваць з галоўным архітэктарам. Дзякую. Але ехаць я не магу. Ліда, няўжо ты адмовішся дапамагчы мне? Ты ж ведаеш, у мяне няма гаспадыні. Мы Майку возьмем з сабой. Тетя Лида, поедем, тетя Лида. Ну, калі пытанне стаіць толькі так, я згодна. Толькі так і стаіць пытанне, толькі так. Будь ласка, возьми там у пакоі бутэльку вина, закусить. Майка, покажи, ты ж ведаешь. Я ведаю, я господыня. Ну, а вам уже горелки взять, Платон Иванович? Дзякую. Я гарэлкі не п'ю. Ага, даруйте, даруйте, я забыўся. Вы же медык. Вы привыкли до чистого медицинского спирту, так, а? Дома у Платона Кречета. Валя і Сцёпа усхвалявана гутараць. Ты разумееш, Валя, гэты ход. Рассказывай, Степа, рассказывай. Ой, мне нават страшно. Заходжу я до сакратара, саджуся ля дзвярэй і чакаю. А з кабінета чую голас Аркадія. Трэба пакласці канец эксперыментам Кречета. Гэта ганьба для нашай бальніцы. Смерць старога інжынера Коваля пасля яго 2 аперацый. Памёр? 2 гадзіны назад. Ты ж ведаеш, як яго ратаваў Платон. Але ёсць межы. Ну, далей. Больш я нічога не чуў. Дык трэба зараз жа расказаць Платону. Ён жа нічога не ведае. Куды гэты ён падзеўся? Уваходзіць Аркадій. Платон Иванович дома? Не. А что? Як что? Ён мне патрэбен. Фу, душно. Чёрт, я так стаміўся. Вы вельмі много працуеце. Даводится. С таким персоналом, як у нас, не отпочнешь. Дякую за комплимент. Калі ласка. Ну, мы постараемся больше вас не стамлять.
А именно, это цікаво. Вам хутка прыйдзецца шукаць новых урачоў. Не страшно. Таких урачоў, як вы, на рынку хапае. А что мне подобается? Вы. Я? Так. Я ведаю. Дисциплина вам не подобается. Я не баюся дысцыпліны, але баюся кіраўнікоў, якія не любяць сваю установу і ненавідзяць яе работнікаў. Да вы что? Вы что, хворые? У якой больницы Союза громадская работа поставлена так, как у нас? Правда, правда. Нідзе ў Саюзе столькі не заседаюць і не пишут протоколов, як у нас. Это факт. Степа и Валя вышли. Хамы. Черт, окулисты таки бандит. Як ему хворые доверяют такую деликатную частку организма, як вока? Да это ж погромщик. Убегает Терентий Осипович Бублик. Добрый день, Аркадий Павлович. Добрый день. А где Платоша? Я вельмі спешаюсь. У меня еще есть 20 минут. А потым зноў да хворых. И зноў. Еще сегодня целых 6. И все так несподручно живут. Такие концы великие. Километров 8 придется отмахать. Эх, Аркадий Павлович, у нашей справе добрые ноги – это скарб. Скарб. У меня ось так яны з выгляду хоть такие незграбные, але ж тягнуть, як той автомобиль. А у меня до вас серьезная справа, Терентий Осипович. Кай ласка, Аркадий Павлович, кай ласка. Терентий Осипович, вы зауважили, что у апошні час у нас у хирургичном отделении смяротность пасля операции Кречета бесперапынна узрастае. Узрастае? Угу. Я так, Золотка, не ведаю, не зауважил, не чуў. Колькі я вас не крыю, товарищ Бублик, и колькі вы не даете мне обещанию принимать активный удел у громадском житті больницы, и ніякого толку. Ну як вы можете не ведать об этом факте? Ну до якого часу у вас будет жить чей-то самотужник, это земщина? Я, Аркадий Павлович, я заўсёды хожу на ваши лекции. А это что лекции? Я здаецца, нават нешта чуў, але што? Чулі. Ну, я так і ведаў, што чулі. Да аб гэтым жа ўсе ведаюць. І абурэнне адносна яго бессэнсоўных эксперыментаў надзвычайнае. Вы ведаеце, я сябра Платона, але пастаянна пакрываць яго я не магу. Сёння, пасля 2 яго аперацый, якія ён зрабіў без дазволу, памёр один видный инженер. Без дозволу? Вы разумеете, справа подсудная и скандал. Подсудная? Скандал? Золотка, что ж рабіць, а? Трэба ратаваць Платона. Вы ж, Аркадий Павлович... Одну хвилинку. Частка урачоў подала мне заяву, у якой констатируе, что смяротность сапраўды павялічилась. Ну, я решил Платона с загадывания снять и покинуть его просто хирургом. Разумеете? Мы сами отведем удар обурной громадскости от нас. Мы отведем удары от Платона, але необходно, каб відаць было, як мы реагировали усе врачи. Казав я Платошу, не экспериментируй. Нехай там у центре. Правильно. А тут же могут одразу пришить криминальную справу. Разрезав хвору, поглядел, рак много закопил, зашивай спокойно и заяви хворому. Здоровье ваше в таким стане, что оперировать немагчимо. Вот и все. Нехай поживе себе месяц-другі и помирает на здоровечко у себе дома. И он все ризикує. Идеалист, правда? Ну, так ви, я бачу, зусім у курсі справ. Не треба ратаваць Платона. Трэба, Золотка, трэба. Вы зрабіце ўсё, што можна. Я ўсё зраблю. Вось вам таксама, Терентий Осипович, трэба падпісаць гэту заяву. Вы старэйшы врач, і неабходна, каб відаць было, як вы рэагавалі. Не, Золотка, подписать я не могу. Слухайте, Золотка, вы не крутите.
Не крутите. Да будьте хоть раз принципово. Ну, где ваша громадская мужность? Это ж только на корысть Платону и на корысть больницы. Ну, подпишите, вы же все ведаете. Ну, тут же подписи ваших коллег. Подпись. Я вось з гэтым не згоден. Да с чем? Смяротнасць усё павялічваецца і павялічваецца аб чым і сведчым. Я золотко супраць. Ты супраць чего? Усё павялічваецца і павялічваецца. Выкресліць, пакінуць толькі павялічваецца. Ну, это можно, подписывайте. Не, вы раней выкресліць. Ну, прошу. Смяротнасць усё павялічваецца аб чым і сведчым. Золотка, вось тут таксама нескладна. І вось пакідае нейкае непрыемнае ўражанне. Что? А вось гэта месца, золотко, аб чым і сведчым. Ну, это як быццам для суда. Трэба выкресліць. Ну, выкреслите. А, не, вы уже сами, золотко, сами. Ну, давайте. Черт, сапраўды, неудалая формулировка. Ну, здаецца ўсё. Подписывайте. Ну, чего вы марудите? Зараз, золотко, зараз. Не ведаеце нешта? Душно. Золотка, вось тут, калі б 3 слова дадаць, і тады было б усё. Я тады адразу і падпішу. Что дадать? Смяротнасць павялічваецца, а далей дадаць пасля складаных аперацый. Товарищ Бублик, да вы что, жартуете? Это же документ, подписанный 3 вашими коллегами. На золотке я ж таксама падпісваю. Значыць, я маю права хоць крышачку дадаць. Інакш гэта несправядліва. Усе ведаюць, што Платоша лёгкія і сярэднія аперацыі робіць бездакорна. Калі нават успомніце аб складаных... Ну, добро. Допишите и подпишите нарешті. Не, золотко, вы сами. Вось тут допишите зверху. Ну, давайте. Дописал. Смяротнасць павялічваецца пасля складаных аперацый. Так. Да ну подписывайте же хутчэй, мне зараз трэба ісці. До Платона я зайду пазней. Зараз, золотко, зараз. Мне таксама трэба бегчы да хворых. Ой, сэрца. Ніколі ў жыцці не балела, а зараз так коле, Аркадий Павлович. Я могу подать вам воды. Не, воды мне не трэба. Ну, так вы подписали? Не, я, здаецца, не могу, Аркадий Павлович, не могу. Вы что же это, дурня знайшли? Вы выкресливали, дописывали, что хотели на чужим документе и отмовляетесь? Выкреслил, дописывал не я, а вы, Аркадий Павлович. Вы идиот! А кто загадывал мне выкресливать и дописывать? Вы что же, фальшивкой хотите прикрыть злочинство имения Штыркнута? Отказывайте! Я, Аркадий Павлович, не кричите, потому что Терентий Осипович Бублик так само может кричать. Замолчать! Вы забылись, с кем вы размовляете. Не спыняйте меня. Терентий Бублик говорит упершыню со своим начальником. Я выслухал 90 тысяч пульсов и маю право на то, каб хоть один раз у житті выслухали меня, что робится вось тут, у моим сердце. Сядайте и слухайте. У меня нема часу слухать вас. Зверніться до врача-психиатра. Не жадаете? Идите. Аркадий пайшоў. Вам заўсёды нема часу. Я знайду себе врача. Я зараз ему позвоню. Дайте мне секретаря районного комитета Всесоюзной коммунистической партии большевиков. Добрый день. Говорит беспартийный врач Терентий Осипович Бублик. Я прошу принять меня и выслухать. Что? У 10 раніцы? Добре. Дякую. До побачення.
Ой, сердце. Гэты ўрач мае час. Ён вылечыць мяне. Але ж і вам, Аркадий Павлович, напэўна, зробіць аперацыю чистую, без наркоза. Глядите, якія хмары. Будет дождь. Прошу вас на полгодины. Прошу вас. Только на 2 минуты. Терентий Осипович, привитание. Здорово, Платоша. Я чекаў цябе, але мне ўжо пора бегчы да хворых. Праз гадзіну забегу. Необходно терминова поговорить. Хоть познаемся? С приемностью. Терентий Бублик. Лида. Выбачайте, мне трэба бегчы. Усяго доброго. Калі ласка. Бублік пайшоў. Гэта наш тэрапеўт. Самы дужы вол зваліўся б за тыдзень, робячы такія канцы. Працавіты, цудоўны чалавек. Крыху смешны, але сімпатычны. Ён пражыў 55 год, і ў яго не хапіла часу ажаніцца. Не барака. Гэта можа здарыцца і з вами. Чаму? Вы таксама многа працуеце, бясконца заняты хворымі. У гэтыя дні я працую больш, чым калі б там не было. І дзіўна, у мяне знайшоўся час нават на мары. Вы марыце аб складаных аперацыях? Так, я мару аб аперацыі уласнага сэрца. Вы захварэлі? І, здаецца, безнадзейна. Цікава. Хто ён будзе, той хірург, якому вы даверыце ўласнае сэрца? Таму, хто ненавідзіць хірургаў. Хто ж гэта? Больш за ўсіх ненавідзіце хірургаў, здаецца, вы. Тады вы рызыкуеце жыццём. Я згоден. Згодны? Адказвайце, Ліда. Я чакаю. Не ведаю. Не ведаю, Платон. А кветкі, якія вы сабралі для мяне ў лесе, яшчэ не завялі. У той вечар я доўга глядзела на іх, Платон, і ўспомніла да дробязі дзяцінства. Ваш падарунак, Платон, выклікаў ва мне самыя дарагія ўспаміны. Хочаце, я заспяваю вам песню маленькай Ліды? Хочаце? Платон падышоў і пацалаваў Ліду. Платош, як толькі паправіцца бацька, тады ён будзе жыць, праўда? Будзе жыць. Ты маўчыш? Уваходзіць Аркадій. Яго не заўважаюць. Будзе. Ён будзе жыць. Выправляете проект? Проект ужо выпраўлены. Хутка. А я праю вам, Платон Иванович, не спешаться. Справа надзвычай адказная. Я думаю, Аркадий... Лида, я быў у тебе учора вечером 2 разы. Сёння зноў, але не застаў тебе. Ты і учора выправляла проект. Так, а што? Ничего. Я прошу пробачения за то, что перервал вашу отказную работу над проектом. Я только на 3 минуты. Платон Иванович, ты ведаешь, что я все ж таки твой друг, и тому заўсёды покрывал вынікі твоих хирургичных экспериментов. Я не имел права этого робить, как громадянин. Але все мы люди.
не маем много слабостей. Одну до приятеля, другую до каханой приятеля. Аркадий. Одну хвилину. Я хутка скончу. Теперь я больше идти на это не могу и не хочу. Твой апошні эксперимент без дозволу хворага, яго сваякоў і майго як загадчика выклікаў абурэнне грамадскасці і асабліва наших урачоў. Что ты хочешь сказать? Спокойно. Спокойно, Платон. Ты, Лида, даруй, але так ці інакш ты павінна ведаць. Я разумею. Платону цяжка табе сказаць, але я абавязан. Твой бацька пасля 2 яго аперацый 2 гадзіны таму назад, ну, Что? памёр. Загадом я знял тебя сегодня с работы. Я обязан был так зрабіць и справу передать прокуратуры. Табе же я раю як приятелю. Почекай з парадом. Гэта неправда. Інженер Коваль жыў. Я ўсё зрабіў, каб вырваць яго ў смерць. Ты хлусіш! Я хлушу? Пусти! Ты спрыгнеў. Кто может солгать дачцы про смерть бацькі? Чаму такі дождж? Такі вялікі дождж? Лида, Не. Где Платон? Платон, Вы знищили мой проект. Вы отштурхнули Аркадия. Я хотела вам... И в такую минуту, Платон, вы схлусили. Вы меня схлусили, Платон. Вы забили бацьку. Лида, я змагаўся як ніколі. Аркадий, ты ж ведаешь, хоть слово скажи. Ты молчишь? Лида, я прошу вас выслухать. Не трэба. Не трэба, Платон. Аркадий, дапамажыце мне выйсці з гэтай труны. Аркадий падышоў да Ліды, яна паклала руку на яго плячо, і яны павольна выйшлі. Лида! И выслухать не захотела. Не ведаешь ты мои бессонные ночи, коли огонь пошуку угасне, и сердце замирает от стомы. У пакою вайшла Марыя Тарасаўна. Чаму ты не зачыніў вокнаў? Такі дождж. Нехай будуть отчинены. Мне душно. Ты хворы? Ты увесь харыш? Я, здаецца, сур'ёзна захварэў. Ты палохаеш мяне, сын. Хто гэта ў такі дождж? Увайшоў усхваляваны Берст. Товарищ Кречет, зараз же збирайтесь в больницу. Что здарылася? Там лежит народный комиссар, вы разумеете? Автомобиль, разумеете, вода размыла мосток, и он зламаўся. Шофер загинул, а народному комиссару пробило череп. Хутчэй необходна неоткладная операция. Товарищ Берст, я зараз у таким стане, что операцию не могу робить. Не могу. Что вы сказали? Вы подумали об тем, что вы сказали? Я скажу вам усё, зразумейте, товарищ Берст. Я не маю права вас слухать. Идите в машину. Я скальпель не здолею утрымаць у руках. Зразумейте вы. Платоша! Хирург Кречет. Я чекаю вас 2 минуты в машине. Коли вы не выйдете... Платон Иванович, вы выйдете. Я чекаю вас. Платоша, супакойся. Я прынесу табе плашч, калошы. Ісці на такую операцию? Не могу. Як супакоить руки? Руки! Что робить? Что робить с руками? Апранайся, Платон, хутчэй. Там чалавек памірае. На. Хутчэй, Платон. Хутчэй, я табе галошы надзену. Не трэба, мама. Не трэба. Я не могу ісці. Не могу. Платоша, супакойся. Там чалавек памірае.
ты выратуеш яго. Вестыбюль больницы. Белая лесвіца вядзе наверх да зачыненых дзвярэй. Унізе чакаюць прыезда Крэчэта усхваляваныя партыйныя работнікі. За столікам ля тэлефона сядзіць санітарка Хрысціна Архіпаўна. З карыдора выйшлі Цярэнці Осіпавіч Бублік і Сцёпа. Ну як ён зараз? Становище наркома критичное. 2 травмы. Пролом черепа, ушиб у живота. Але надзея на выратаванне ёсць? Надзея, цяжка сказаць. Платон Іванович прыедзе. А чаму яго няма? Па яго паехаў таварыш Берест. Дык, быць можа, выклікаць дапамогу са сталіцы на самалёце? А колькі на гэта патрэбна часу? Лёту 4 гадзіны. Да аэрадрома тут і там яшчэ гадзіну. Не менш 5 гадзін. Не, гэта немагчыма. При таких травмах столькі часу чакаць немагчыма. Уваходзяць Аркадій і Ліда, уся ў чорным. Христина Архиповна, в вестибюль никого не пускать, без пропуска, подписанного мной специально. Аркадий Павлович, слухаю вас. Вы верите ў Крэчэта? Ён зможа выратаваць наркома? Ён рабіў складаныя аперацыі, правда, не заўсёды ўдала. Але становішча наркома такое, што я нічога не могу сказаць. На жаль, все зараз залежыць ад хірурга. Аркадий Павлович, не толькі ад хірурга. У наркома вельмі слабое сэрца. Траўмы такія, што яно можа не вытрымаць аперацыі. Все залежыць ад хірурга, товарищ Бублик. І няма чого загадзя шукаць аб'ектыўныя прычыны. Выбачайце. Аркадий Павлович, Слухаю. калі ж можна будзе перавезці дадому цела бацькі? Як только закончится операция наркома, я отдам распоряжение, и мы перевезем тело батьки. Это минут 40, не больше, Лида. Я пачакаю тут. Добро. Христина Архиповна, ну дайте же крест. Зараз. Сядайте, супокойтесь. Такая наша доля. Платон Иванович усю ноч не доходил от вашего батьки. И только раніцой, калі ему крыху легчэй стало, поехал додому. А днем организм, значит, не вытрымаў. Дайте мне воды. Уваходзіць Берест. За ім Платон у мокрым чорным плашчы без капелюша. Хворый готов до операции? Так. Давайте на стол. А нам можно присутничать при операции? Ну, можно, вы только наденьте халаты. У часе операции я прошу никого не пускать. И вас, Аркадий Павлович, так само прошу не заходить. Что такое? Аркадий паімкнуўся было ісці наверх. Стоп! Назад! Я загадываю больнице, я обязан. Зараз тут Крэчэт командир. Я прошу вас выконывать его распоряджение. Ты выбачайте, товарищ Берест, я больше не отказываю. Ты мне еще откажешь, кто довел Крэчэта до такого становища. Я с тобой завтра поговорю. Я давно чекаю этой размовы. Мы еще поглядим, кто тут командир. Что все это означает? Ты разумеешь, Крэчэт не хотел ехать. Як? Я его застал у таким становища. Ты разумеешь, я весь дрыжэў. Дык што ж будзе? У такім баі неабходна перш за ўсё спакой. Будем спадзявацца на лепшае. Я веру ў Крэчэта. Веру. Малады ён, але глыбокі і таленавіты чалавек. Веру ему. Лида? И ты тут? Я тут, товарищ Берст. Тому что верила больше, чем вы, товарищу Крэчэту. А теперь приехала за телом бацькі пасля яго аперацыі. Яно, ведаеце, розныя выпадкі бываюць. У 19-м годзе служила я санітаркай у больницы. Хворых было немного. Одни выздараўлівалі, другие паміралі. І жыццё наша медыцынскае ішло спакойна. Але аднойчы вечарам налетела на село Деникинская кавалерия. Разместились яны на ноч па хатах, а ў больницу прыйшоў офицер з загадам сабраць увесь інструмент, лекарства і на досвідку выступаць з імі як мабілізаваныя.
Доктар і фельчар адразу згадзіліся, але праз гадзіну збеглі. Засталася з хворымі адна. І думаю, што ж рабіць, калі ўся медыцына збегла? Аднак за сялом чую, застракатаў кулямёт. І пайшло. Акружылі наша сяло чырвоныя, білі з гармат усю ноч дзенікінцы, а раніцой здаліся. Выйшла я да варот бальніцы, гляжу, нясуць кагосьці раненага. Падыходзіць, пытаецца адзін з зорачкай: гэта бальніца? Тут, кажу, несіце сюды. Хто вы такая? Пытаецца матрос, відаць, камандзір. Хрысціна Архіпаўна, адказваю, санітарка. Клічце ўрача, камісар цяжка паранены, вялікі асколак у назе. Няма ўрача, няма і фельчара, збегла яшчэ учора. Стогне бедны камісар. І так мяне за сэрца ўзяло. Прамыла я рану, змазала йодам, ножык узяла медыцынскі, пратрымала яго на агні, кажу ім: трымайце, хлопцы камісара, трымайце моцна, будзем пачынаць. Палажылі яны рукі на камісара, я хуценька цела разрэзала і лёгенька выцягнула асколак. Кроў спыніла і забінтавала. На другі дзень лягчэй стала камісару. Лягчэй. Паляжаў ён 6 дзён, а на 10-й рушылі яны з сяла. І калі праязджалі міма бальніцы, спыніў іх камандзір-матрос, паклікаў мяне. І не паспела я падысці, як крыкнуў матрос-камандзір: эскадрон смірна на Хрысціну Архіпаўну раўняйсь! І зняў ён з бесказыркі зорачку, аддаў мне і пацалаваў. І зараз ляжыць у мяне дома тая зорачка. Бляшаная яна, але дарагая мне. Таму што такі выпадак у нашым медыцынскім жыцці забыць немагчыма. Выпадак у вас, Хрысціна Архіпаўна, незабыўны. Далёка па карыдору ідзе Крэчыт у белым халаце, у масцы. Замёрлі ўсе, глядзяць на яго. Падыходзіць Крэчыт, спыняецца пасярод лесвіцы. Платон Иванович, з чым прышлі, Платон Иванович? Жыццё народнага камісара выратавана. Выратавана? Крэчыт павольна скідае гумавыя пальчаткі, глядзіць на Ліду. Раптам ён пахіснуўся і, траціўшы прытомнасць, апускаецца ля калоны на ступенькі. Платон! Платон! Што з ім? Платон! Платон Иванович! Платон Иванович! Шприц, камфору. Дома у Крэчыта. Стёпа і Валя прыбіраюць пакой кветкамі. Валя, гэтыя кветкі на мяне так дзейнічаюць, што я больш не магу. Я бачу. Прынясі вады. Ну чаго ты стаіш? Мне вода патрэбна. Валя, наша эпоха вялікага энтузіязма. Калі мы не толькі перабудоўваем свет, але і сябе. Ну, Стёпа, чаго ты хочаш? Кажы прама. Мы пойдзем адсюль не раней, чым у 2 гадзіны. Ну і што ж? Ну, у нашу эпоху трамваі ў нашым горадзе ходзяць до 12, а пазней іх не бывае. Ну, жыву я на ўскраіне, там цёмна, ну і, разумееш, небяспечна. Ну і заставайся тут. Няёмка, Валя. Я думаю, что по законам диалектики мне придется пойти до тебе. Ну, можно. Я дам тебе ключ от покоя, ты пойдешь до мяне, а я, згодна гэтага ж закона, застануся тут. Тебе, Валя, тут заставаться не ёмка. Ну, Стёпа. Наша эпоха... Стёпа, сходи, принеси воды. Гэты букет я поставлю у вазу, а тебе прошу, выпей там 3 шклянки и успокойся. Валя, ну няўжо ты не адчуваеш нашу бурную эпоху? Адчуваю, Стёпа.
Иди. Уваходят Терентий Осипович и Христина Архиповна. Христина Архиповна, несите сюды 2 кошики. Пора за пивом нести. Степочка, бери 1 и пойдем. Терентий Осипович, быть может, вы один пойдете? Что ты, я, брат, не могу. Иди, зараз же иди. Валя, ты меня не любишь, Валя, ты меня загубишь, боль сюда я не вернусь. Бывай, бывай, бывай. Бачиш, Валечка, справа серйозна. Дивлюся я на тебе, та й думку гадаю. Скажіть мені, люди, чому я кохаю? Меня? Дурня такого. Ну, вось тобі, Степочка. Ну что ж, заставайся тут, потому что с дурнем я принципово идти не могу. Ну, ступайте зараз же, а то я и вам проспеваю. О, не-не-не-не-не-не-не. Не треба, не треба. Ходим, отсюль, приятель мой, нас тут не разумеют, нас не разумеют. Ходим, ходим. Пошли, Степочка. Степа и Терентий Осипович пошли. Слухаю. Ну, я. Гэта ты, Сашко? Ай, вось дзівак. Ну, дай ему трубку. Товарищ загадчик клубом, а чему вы не даете инструментов, а? Ну, да не, завтра будут у клубе віншаваць товарища Кречета организации и завод. А гэта іншая справа. А сёння ён першы раз после операции наркома выходит с больницы. И мы наладживаем вечеринку. Ну, разумеете, товарыскую. Так. Ну, дякую. Дайте Сашко. Сашко, бяры инструменты и каб праз гадзіну быў тут. Чуешь? Христина Архиповна, я пошла по кветке. Идите. Як прибрали. И у раі, напэўна, не лепш. Христина Архиповна пошла адчыняць дзверы. Вяртаецца разом з Лідой. Платон Иванович дома? Не чакаем. Сёння выходит с больницы. А вы не ведаеце, як яго здароўе? Было вельмі цяжка. Тады пасля аперацыі камісару страціў прытомнасць. Цэлы тыдзень біўся, не мог ачуняць. Сатрасенне нерваў было. А потым лягчэй стала. Сёння ўжо дазволілі яму выйсці ў 7 гадзін. У 7? Не раней? Не раней. А вы сядайте, почекайте. На жаль, не могу. У меня поезд у 7 гадзін 10 минут. А вы дозвольте, я напишу письмо Платону Ивановичу. Як толькі ён прыйдзе, адразу ж перадайце. Добра, пишите. Вось чарніла, вось, пишите. Христина Архиповна вышла. Лида села за стол, піша, перачытвае, рве написанае, устае, ходзіць по пакоі і зноў падыходзіць да стола. Хутка написала, узяла з вазы некалькі кветак. Бывай, Платон. Уваходзіць Аркадий. Лида? А, ты думала, гэта Платон. Яму ты приготовала столькі кветак, а в руках самые лепшие. Добро сустракаешь. Дай мне хоть одну кветку. Чего ж ты молчишь? Неужо все только Платону? Только ему. Я знал, не разумею тебе. Ты ж сёння повинна была выехать на Урал назавсёды. Передумала? Так. Застаешься? Застаюся. Значит, ты знов звонила мне, знов. Пусти. Ты або п'яний, або вар'ят. Еще не. Але буду, Лида. Я на краю гибели. Я падаю.
И все залежит от тебе. Ты одна можешь выратовать меня. Лида, выслухай. Ты будешь слухать и... Кажи. Я завертелся зусім. Все отрезано, и обопертися нема на что. Сегодня мне записали суровую вымову и здымают на низовую работу. Усім поверили, нават бублику. Старый большевик сказал мне сегодня: ты, Аркадий, отстал, заблытался, ты пустоцветом стал. Знадворку блещишь, а в середине пусто. Чему я, молодый, отстал, а ён не, чему? В чым тут справа? Где правда? Скажи. Чым вышэй дрэва, Аркадий, тым карэнні глыбейшыя, каб бура не зламала. Ты ж толькі ў гору цягнуўся, і вось першы свежы ветер сагнуў цябе. Ух, ты философ, Лида, жорсткі философ. Але на теплое слово от тебе, у имя нашего минулого, я маю право. Прашу не успоминать минулого. Не буду. Я хочу почуть только теплое слово. Апошнее слово от тебе, Лида. Вам трэба пачаць жыццё спачатку. Калі вы гэтага не зробіце, Аркадий, то загінеце. И это все? Все? Пачинать жыццё спачатку або смерть? Это все, что ты могла сказать мне. Уваходзіць Платон. Привітання другу. Бачиш, Платон, якими кветками сустракает тебе Лида. Аркадий вышел. Такой радости я не чакаў, Лида. Ты пришла до мяне, ты сустрэла мяне кветками. Колькі кветок. Не, Платон, гэта неправда. Як неправда? Гэтай кветкі вам принесла не я. Я пришла до вас. Я хотела с вами... Я много хотела вам сказать, Платон. Вы мне даруйте. Вот ніяк не могу нават пачаць. И часу мало, про 40 минут мой поезд. Я пришла до вас у апошні раз, Платон. Еду на Урал, назаўсёды. Лида, вы не поедете. Не перапыняйте, Платон, прошу вас. Я поеду. Вось билет. Так, я решила. И ничто не изменит моего решения. Лида. Платон, прошу вас, не перапыняйте меня. У меня вельми мало часу. Я не ведаю, как сказать вам все, что хотела. Проект я выправила уже. Санаторий будують без меня. Сами будують. Платон, батька помер не по вашей вине. Теперь я ведаю. Бываете, Платон? Лида, вы повинны застаться. Платон, я решила бесповоротно. Бываете? Добро. Але прошу вас, хоть на 5, на 3 минуты застаньте. Я хочу поглядеть на вас у апошні раз. 3 минуты, Лида. Еще 3 минуты. Я буду с вами. Платон, напомните мне первую сустрэчу. Я прошу вас. Яблони уже отцветают. Я и снова хочу почуть ваши практикования. Возьмите скрипку. Платон узяў скрипку, падышоў до окна.
Бывай. Бывай, Платон. Лида! Лида! Платоша, сыночек! Уваходять Мария Тарасовна, Валя, Степа, Терентий Осипович и гости. Дороженький мой сыночек! Вещую, Платошенька, вещую. Сашко, дай музыку! Дякую! Дякую вам, товарищи, дякую. Вибачайте, мне тяжко говорить. Я не могу зараз. Я прошу вас покинуть меня на некалькі хвилин. Спыніць оркестр! Не трэба музыкі! Разумееце, крыху пазней, не ўсё адразу. Уваходить Берест. Ён веде за руку Лиду. Павел Семенович, вы разумеете... Почакай, Лидочка, почакай, почакай. Павел Платон Иванович, вітаю вас, вітаю. Вибачайте, я спяшаюся, трэба Ліду зараз жа адвезці на вакзал. Развітацца з ёю, але некалькі слов я хочу вам сказать. Учора я вернуўся са сталіцы, вось вам прывёз прывітанне нарком аховы здароўя, а таксама падарунак. Гэты падарунак дазвольце мне зачытаць. Прошу слухаць. Пастанова калегіі наркамата. Слухалі. Аб прэміраванні навуковай камандыроўкай у Москву і Ленинград хірурга Кречета Платона Ивановича. Постановили прэміраваць хірурга Кречета Платона Ивановича камандыроўкай у Москву і Ленинград на 2 месяцы разам з яго жонкай. Як? Тут я павінен даць маленькае тлумачэнне. Справа ў тым, што ў мяне запыталіся, хто ваша жонка, як яе імя. Ну, я ведаю, што вы чалавек не жанаты, але, напэўна, хутка будзеце жанаты. Ну, так каб ваша будучая жонка тут не сумавала без вас адна, я сказаў, каб запісалі адно жаночае імя. Хоць гэта імя ў выпадку пратэсту можна адразу ж і выкрэсліць. Так што слухайце далей. Постановили прэміраваць хірурга Кречета Платона Ивановича камандыроўкаю ў Москву і Ленинград на 2 месяцы разам з яго жонкай Лідіяй Марковнай Кречет. Я говорил. Ты, Лидочка, Лидочка, ты не злуйся. Я ж папярэдзіў, што можна адразу і выкрэсліць. Так што як, Ліда, выкрэсліваць і чытаць далей, а? Читайте, читайте далей. То, что вы скажете, Платон Иванович, я не сомневался. А вот як Лида, что ж, Лидочка, выкрэсліваць и читать далей? А, Лида? Павел Семенович, мне трэба ехать, у меня билет. Лида, на поезд ты уже спозднилась. Так что же выкрэсліваць и читать далей? Вы... Что, выкрэсліваць? Товарищ Берест. Ну, что? Выкрэсліваць. Читайте далей. Ну, а далей нам усім вядома, за што прэміруюць Платона Ивановича. Ці варта далей читать. Товарищ, я выслухаў 90 000 пульсаў, 90 000 сэрцаў, але тое, што ў мяне зараз тут, нікога не сустракаў. Сэрца само спявае. Я прашу вас у сад, у наш цудоўны сад. Усе ідуць у сад. Апошнімі выходзяць Хрысціна Архіпаўна і Марыя Тарасовна. Хрысціна Архіпаўна ў новым плацці з зорачкай урачыста нясе торт. Радасць цяпер, Марія Тарасовна, сапраўднае жыццё пайшло. Так. А вось у 19-м годзе, калі ўся медыцына збегла, таксама быў адзін незабыўны выпадак. Шановні слухачі,
Прагучаў радыёспектакль «Платон Крэчат» паводле твора Александра Карнічука. Ролі выконвалі народныя артысты СССР Галіна Макарова, Леонид Рахленко, народныя артысты Беларусі Зінаіда Браварская, Павел Пекур, Генрых Грыгоніс, Іван Шаціла, заслужаныя артысты Беларусі Лідія Шынко, Берута Дакальская, Валянцін Краўцоў, Барыс Ямпольскі, рэжысёр радыёверсіі, народны артыст СССР Леонид Рахленко. Год запісу 1953. Канал «Культура».